На месцы страшного здарэння яшчэ і зараз засталіся шкло і пластик. Добра бачныя ў траве сляды пагрузчыка, які пасля сутыкнення з мікрааўтобусам адкінула далёка ў кувет. Храналогію падзей у дзень трагедыі яшчэ будуць высвятляць эксперты. Вядома, што адзін з 4 бусаў, у якім ехалі дзеці грамадзяне Украіны, здзейсніў спадарожнае сутыкненне з пагрузчыкам. У выніку ДТЗ адзін падлетак загінуў на месцы здарэння, 6 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. Усе дзеці ў першы ж дзень былі дастаўлены ў Брэсцкую абласную бальніцу. Усім патрабаваліся хірургічныя ўмяшальніцтвы і інтэнсіўная тэрапія. Яшчэ і на сённяшні дзень стан двоих урачы расцэньваюць як цяжкі. 4 ребят переведены из реанимационного отделения, находятся в удовлетворительном состоянии или в состоянии средней тяжести. И 2 ребят до сегодняшнего дня находится в реанимационном отделении. Один из них находится на аппарате искусственной вентиляции легких, второй ребенок дышит самостоятельно. Но состояние обоих детей тяжелое. У адносінах да падлетка, які знаходзіцца ў коме, урачы пакуль не спяшаюцца рабіць прагнозы. Што да іншых 5 дзяцей, то тут іх прагноз спрыяльны. 4 на наступным тыдні могуць быць ужо выпісаны з бальніцы. При хорошем стечении обстоятельств и хорошей положительной динамике к концу недели можно будет часть детей рекомендовать к выписке из стационара. Да ўсіх юных пациентов больницы приехали их батьки. Яны знаходятся побач с детьми практически круглосуточно. Мой ребенок, слава богу, в стабильном состоянии. Пока еще не ходит, конечно, но мы стараемся как бы выздороветь побыстрее, насколько это будет возможно. Мы очень благодарны белорусской стороне, врачам, всем людям, гражданам за такую помощь в такой нашей общей беде. Водитель микроавтобуса не потерпел. По факте дорожно-транспортного здарэння узбуджена криминальная справа. Людмила Салзина, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».